Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Слава Україні! Слава героям! Лично я остался тут, когда дознался, мне дали информацию прикордонники. Больше за 300 тысяч украинцев оставили свое доброе житье в Европе, приехали сюда защищать Украину. А представьте, какая это мотивация. То есть люди там оставили все, и было ж видовочно, что они будут рвать за свое. Вот это для меня было тем триггером, то есть понимание, что будет, да, то есть что Украина не проиграет, и что Украина будет биться, и что у нас есть шанс. Тому я так само тогда остался тут. Зверните увагу на вывеску. Итак, 5 годов тому сталося, что менавіта тут, каля вулицы Костюшки, у нас з'явився офіс. Спочатку ми создали Белорусский кризисный центр, и уже после початку полномасштабки мы зарегистрировали благодійний фонд «Вільна Білорусь». Самое головное, мы знайшли магчимость допомагати тим, які потрапили в Україну нелегально. То есть тут яны приезжали, мы их сдавали на статус утекача, яны атрымлівалі легальны статус, и это было подставой уже звернуться в польское консульство, мы их туды подавали, и люди ехали далее. Тут мы творили все свои черные дела. С этой маленькой комнатушки, да, вот все и начиналось. А это все, знаете что, это вот осталось с 21 года. Это плакаты, які використовувались на тих чи інших акціях. Вот это классная тема. Короче, мы у 21 году сорвали господину Садовому сделку по покупке 100 автобусов в Львов, белорусских. Бачите, в окнах этого автобуса это подеи 2020 года. То есть сбитё, короче, это самое, белорусов, да, то есть вот мы робили, бачите, такие это самое, то есть это именно подеи 2020 года. Вельми важный факт, когда почалась полномасштабка, белорусы тут у Львове у сутки принимали от 50 до 200 беженцев у себя дома. То есть еще застались вот эти ковдры, опять же, это дякуючи нашим белорусским сябрам, белорусам замежжя, у них был тогда опыт. 22 год, за неделю до полномасштабки, коли было видовочно, что Россия не вывела войски после так званых учений, и мы робили акцию с требованием, чтобы Русня вывела свои войска с Беларуси, чтобы лечить, что Беларусь тогда оккупованная территория. И так сталось, мы пришли под российскую амбассаду, провели акцию, и после нашей акции с трубы амбассады пошел дым, и сняли российский прапор. И местные написали, это белорусы, это молодцы, зачинили российское консульство. И, на жаль, потом началась през пару дней война. Здесь висел червоно-белый прапор с погоней. Первый раз тут он был вывешен в 2020 году в підтримку подій, які відбувалися в Білорусі, а потім на День волі, на ті інші, скажем, знаменательные историчные даты, тут вывешивался этот стяг. Скажем, крок за кроком есть уже понимание, и уже тут не только на політичному уровне, да, то есть уже и на бытовом уровне начинают разрознивать белорусов от лукашистов. И уже разумеют, что червоно-белый стяг – это
Беларуская сімволіка – гэта сімвал беларусаў. Пад гэтым сцягам беларусы ваююць, пад гэтым беларусы прагнуць свабоды, волі і борюцца за сваю незалежнасць і за сваю свабоду. Вітаем вас у Львове, у Доме Вольной Беларуси и в музее Вольной Беларуси Украины в сердце. Адзінае такое место в Украине, якое на сегодняшний день объединовывает белорусов, где збираются белорусы. Место, где мы распавядаем про белорусскую историю, про белорусскую культуру, а самое главное, мы распавядаем про белорусских героев, які отдали свои жыцці тут в Украине в борьбе супраць российских оккупантов и отдали свои жыцці за нашу с вами свободу. Тут у нас размещается такая вот статуя. Она символизирует дом, это Украина, якая является на сегодняшний день форпостом. И это месседж, что коли Украина не выстая, гэтые ракеты будут забивать уже мирных жыхароў европейских столиц, их женщин и детей. Тут у нас расположена новая выставка, якая называется «Гісторыя беларускага супраціва». Зрабілі мы ее умысленно для того, каб украінцам распавесці про гісторыю супраціву ў Беларусі, каб яны больш даведались про беларусаў, про беларускі супраціў і про тое, што адбываецца ў Беларусі. Распавесці ўсім, што мы не нацыя нейкіх церпіл і нам патрэбна быць сорамна. То есть патрэбна наадварот ганарыцца всеми тымі, хто аддаваў свае жыцці задоўга да гэтага 22-го года, 14-го года. То есть наадварот, я больш ганаруся, што я беларус, я ганаруся тымі, хто аддаў свае жыцці, хто сёння там ваюе, то есть рызыкуе кожную секунду сваім жыццём. Слава Україні! Живе Білорусь! Сьогодні в Україні відзначається День Героїв. Ми сьогодні знаходимося в Домі Вільної Білорусі, в музеї, який називається «Вільна Білорусь з Україною в серці». Ми з Олексієм познайомилися недзе напевно, 22-м годі на яких інших активностях. А потім почали так уже щільно супрацоўнічаць, калі з'явіўся гэты Дом Вольной Беларусі. І потім ми придумали курсы белорусской мовы. Ага, бачили, что у нас есть? Смотри, движение Польши, повстанцев Калиновская. Да. Бачили, это новый экспонат на музей. Это мясцовая интеллигенция, львовская мясцовая интеллигенция. Я колись би хотів вивчити білоруську мову, та ніяк не можу часу знайти. Це тривалий процес, думаю. Безусловно, ми завжди раді, тим більше ми спробуємо проводити такі паралелі поміж білоруською і українською. Гэта ось у нас такая есть літера, якой нема больше нигде. У короткая называется, або у не сподобано. Звучит как у, хлеб. Мне украинские филологи казали, что в украинской мове такой литеры не хапает, потому что, например, у слове Киев, языки говорят Киева. Для мяне вельмі важна, каб беларусы, прынамсі на выгнанні, якія трапілі зараз, там, дзе мы можам нешта ўплываць, захоўвалі сваю нацыянальную ідэнтычнасць. І я хачу, каб зрабіць усё магчымае, каб беларусы у іншых краінах, дзе яны жывуць, ж такі разумелі сябе беларусамі, размаўлялі паміж сабой па-беларуску. Таму мы зараз робім гэтыя курсы, робім розныя іншыя мерапрыемствы, якія якраз такі падштурхоўваюць беларусаў не забывацца, што яны беларусы. Таксама ў гэтым памяшканні адбываюцца разнаманетныя акцыі. На кожным гэтым мерапрыемстве у нас ёсць сцэнарый. Мы запрашаем, па-першае, прадстаўнікоў улады, па-другое, гэта ў нас заўсёды ёсць прадстаўнікі рэлігіёзнай канфесіі, як правіла, гэта вайсковыя капеланы. Ми бачимо, що до нас приїхали наші брати з інших країн і з окупованої території, яка називається сьогодні Республіка Білорусь. Там живуть чудові люди, гостинні, але знищені. Гэта кожнае мерапрыемства, каб яны пачулі слова жон. Калі жоны распавядаюць, якая была матывацыя ў іх мужэй ісці ваяваць. То есть амаль што у всех беларускіх герояў засталіся дзеці. Я знаю свого чоловіка і воїна.
Я знаю його як сім'янина. Я не ведаю свайго мужа як ваяра. Я ведаю яго як сем'яніна, як бацьку маёй дачкі. Ён заўсёды казаў, што ён пойдзе да канца перад тым, як мы пажаніліся. Але ён кажа, што вайна гэта для мужчын. І мы з табой сям'я. І ў нашай сям'і заўсёды былі размовы толькі пра сямейнае, пра побыт, пра дзіця. І я ведала, што ўсё будзе добра, бо ён быў такі справядлівы, надзейны чалавек. І як ён казаў, так і было. І калі пачалася паўнамаштабная вайна, ён кожны дзень знаходзіў час, каб патэлефанаваць. Ён заўсёды знаходзіў пару хвілін на званок. Нават пабрацімы казалі мне, што ён прымушаў ад'язджаць далей ад пазіцыі, каб злавіць сувязь, каб ён мог нам патэлефанаваць. І мне вельмі прыемна, што памяць аб ім усё ж ёсць. І вельмі многія прыязджаюць, тэлефануюць і пішуць. Захисталася смерть, и она задела ночами качує. Мо завтра знов будуть сосонки шуметь. Над нами ми вже життя не почує. Ну а тут это уже мы так званий музей, який присвячений, де знаходяться особисті речі білоруських героїв. Тут ми закладаємо основу будущого національного музея у вольній незалежній Білорусі, який буде основан на пам'яті о сучасних національних білоруських героїв. Героїв, які тут, в Україні, віддали своє життя за нашу свободу в боротьбі супраць Російської імперії. Кожны з гэтых людзей гэта золата. Той, хто загінуў, гэта велізарная страта для беларускай нацыі. Яны бы маглі бы сказаць сваё слова будучаму Беларусі. Але, на жаль, сёння яны на нас глядяць толькі з партрэтаў. Воля па-другому не дастаецца. Свабода толькі так, крывёй, жыццём, здароўем, часам, сіламі. Вот так она выглядает война, когда кажут, что на заходе Украины нема войны. Поглядите, сколько загинувших людей. На мою думку, вельмі важна, каб от беларусы тут побывали, европейцы побывали, побачили вот такие кладбища, побачили колькость загиблых героев, благодаря яким сегодня яны живут у своих европейских городах, куда не прилетают снаряды, и где яны не хоронят своих близких, своих детей, своих батьков, своих родных. То есть, каб яны поглядели, кому яны обязаны гэтай колькасці людей, якія тут пахаваны. Поглядите на гэтыя портреты, посмотрите, кто тут пахаваны. Здесь лежат лучшие сыны украинской нации. Тысячи героев. Тут на пахаваным Przemysław Kuczyński, поляк беларускага паходжання. Герой, які загінуў у 24 годзе у шэрагах беларускага падроздзела палка Каліноўскага. І вельмі добра, што тут побач з украінскім і польскім прапарам лунае бел-чырвона-белы прапар. Каб усе бачылі, што беларусы таксама аддаюць жыццё за Украіну. Твої кораблі спасають завжди від усякої біди, єдиний благословенна. Цей день є складний для багатьох,
українських родин. Гэты дзень няпросты для многіх украінскіх сем'яў. І не толькі для іх. Ён цяжкі і для беларускіх сем'яў. Тых, чые блізкія аддалі самае каштоўнае – сваё жыццё, за свае прынцыпы, за свабоду і годнасць нашых дзвюх краін. Важко оцінити. Цяжка ацаніць іх уклад. Яны ахвяравалі ўсім. Мы можам толькі ганарыцца іх мужнасцю, прынцыповасцю і патрыятызмам. Гэта сапраўдныя героі. Беларусь! Беларусь! Маці моя радзіма! Маці моя радзіма! Клянуся вызваляць і бараніць цябе! Клянуся вызваляць і бараніць цябе! Там, дзе знаходжуся зараз! Там, дзе знаходжуся зараз! І куды прывязе мяне лёс твайго вызвалення! І куды прывязе мяне лёс твайго вызвалення! Жыве Беларусь! Жыве места! Дальше тут по кожнаму можна распавядаць много. Гэта асабістыя рэчы Павла Горбача, пазыўны Борт. На гэтай гітаре оціск ножкі яго дачкі, якая, на жаль, яго так і не пабачыла. То есть яго жонка была на 7-м месяцы беременнасці, калі ён, на жаль, загінуў. Гэта сябро, само начало выставкі, ўсё пачалося менавіта з гэтай шапкі. Таму што з яго жонкай мы хацелі зрабіць нейкі аукцыён ачередной, штосьці правесці, каб сабраць грошы для дапамогі беларускім ваярам, ну і для дапамогі ЗСУ. Ён быў палітняволеным. Калі ён вызваліўся ў Беларусі, мы падарылі гэту шапку з надпісі «Украіна», ён з яе не раставаўся. Але потым мы перайгралі, приняли решение создать эту выставку. Дальше у нас идет Мальдер. Он загинул на Азовсталі. У яго засталіся бацькі. Когда я отбирал фотографии для музея «Живе Беларусь», и случайно увидел сзади вот эту подпись. То есть Женя ее еще написал 1 сентября, когда он пошел в школу, ему было 7 годиков на тот момент. И в 24-м как будто он передал мне привет. Вот. Для нашей семьи это честь отримать всю нагороду нашего сына. Слава Украине, живе Беларусь. Я хочу, чтобы представники белорусской марки передали нам этот кадр. Тут вот асабістыя вещи Зубра. Гэта у нас Юнгер загинул, освобождая Херсонщину. Тут это Саша Новик загинул в 3-й штурмовой. Тут лежит подручник. Это вот с чем он воевал. Парень, які выиграл Олимпиаду по математике. 22 года загинул. Что важно сегодня отметить, среди загиблых белорусских героев два белоруса, які атрымалі звання Героя Украины посмертно, 4 народных героя Украины и именами 6 белорусов переименованы вулицы в Украине. Беларускім ваярам дапамагае, што яны на старане добра, на старане людскасці, на старане справядлівасці, таму што гэта вайна вельмі несправядлівая па адношанню да ўкраінцаў. І я не ведаю, што ўкраінцы зрабілі маскалям, што ўкраінцы зрабілі лукашыстам, каб яны так паводзілі сябе з гэтымі людзьмі. На 510-ю гадавіну Аршацкай бітвы мы ўрачыста адкрылі Дзень вільнай Беларусі. То есть, па-першае, гэта вельмі знаменальная дата, таму што мы распавялі пра гістарычны момант, это Аршанская бітва, калі под кіраўніцтвам князя Астрожскага пад Оршай мы накідалі князю Маскоўскаму. То есть мы нагадалі, што ў нас есть гістарычны ўжо досвед. Па-першае, тады вайска ВКЛ былі менш у 3 разы, скажем, маскавітаў гэтых, і ў меншасці
мы все ж таки дали им по зубах. А по-другое нагадать, что у нас есть гістарычны прыклад, калі мы разом можем перамагаць ворага. А еще тут у Львове есть Личаковские могилки, где похованы повстанцы Калиновского. Место, якое аб'ядноўваюць палякаў, аб'ядноўваюць беларусаў, аб'ядноўваюць літоўцаў. Место, якое нагадвае нам пра тыя падзеі, якія адбываліся ў 1863 годзе. Тады, пасля паразкі, скажем, гэтыя людзі, яны вымушаны былі з'ехаць сюда, ў Львов. Это была тада Аўстра-Венгрыя. Грамада Львова прыняла іх, да, і вот яны нашлі прыстанішча тут, на львовскай земле. Яны увекавечаны, яны жывуць у сэрцах всіх вольных людзей і тых людзей, якія прагнуць волі і свабоды. Вільна, 1864 год. А Менск, 1863 год. Гледзячы на гэтыя могілкі, да, у нас есть разуменне, мы хотим, каб мы былі пахаваны не тут, на львовской земле, а все ж таки были похованы у своей краине, у своей родной земле, у вольной незалежной Беларуси. Тому и возник идея менавіта открыть Дом вільнай Беларусі у Львове, потому что тут багато мест, топонимов, якія повязаны с нашей агульнай гісторыяй. Это и повстанцы Калиновского, гэта і вуліца Касцюшка, і Сапега, і помнік Міцкевіча, площа Міцкевіча. То есть тут вельмі шмат чаго павязваюць нас гістарычна і геаграфічна, тому што на мою думку, мінімум 5% львінян, жыхароў Львова, маюць беларускія карані. Мы робім акцэнт на тое, каб у першую чаргу пра беларускіх герояў даведалась моладзь. Моладзь – гэта будучыня Украіны. Вельмі важна, каб пра гэтых герояў дазнаваліся будущие міжнароднікі, будущие палітыкі, каб яны даведаліся пра тых, хто аддаў сваіх жыцця за іх майбутнє. А в 20-му році, після того, як почалися протести, то мені стало більш цікаво, ух ти, що це такий замужній народ, який бореться проти узурпатора, ну, проти диктатора, який так жорстоко розганяє мирні протести. На жаль, про уварвання Росії з боку Білорусі більша кількість української молоді до білорусів відноситься вельми негативно. Ну, коли ти їм кажеш, що ти підтримуєш білорусів, вони там тебе вельми зневажають і лічиш, що ти проросійський, але це не так. Я розумів те, що є полк Каліновського, і те, що це не ті білоруси, які пропускали танки в Ірпінь. Відповідно, я зрозумів те, що треба допомагати тим, хто допомагає нам. Коли яны даведаюцца, што у той ж самой Бучы есть на сегодняшний день вуліца, названая у гонар беларуса. На том месте, где он загинул, где стоит флагшток, и где каждый год в день освобождения Киевщины туда приезжает президент Украины на улицу, яка носит имя белорусского героя. На сьогоднішній день білоруси – це є друга нація після самих українців за чисельністю, які воюють в складі Збройних сил України за вільну Україну та за майбутнє своєї батьківщини, вільну Білорусь, яка матиме шанс звільнитися від тої диктатури, в якої вона зараз є, проросійської, лише тоді, коли вистоїть Україна. Я добра разумею беларускіх ваяроў, якія, калі з імі разважаеш на гэту тэму, яны кажуць, тут, ва Ўкраіне, мне не страшна воевать, да, не страшна находиться недзе на тым ці іншым участке фронта, а страшна апынуцца в Беларусі. Потому что тут есть магчымасць себя абараняць, есть магчымасць взять зброю в руки. А ў Беларусі што? Не боюся граду ночью, не страшуся кулі ў дзень. Кулямёт калі стракоча, калі смяецца смерти тень. Так, ну и тут у нас еще есть такая одна комната. Это тут мы собираем гуманитарную допомогу.
якую потым раздаем, да, то есть в этой уже комнате, збираецца гуманітарка. Вот учора мы эту гуманітарку отправили на Черниговщину, в Чернигов. Самых лучших из лучших. Сашко, у меня питание. Тебя сдымать можно вообще? Ну все, тогда круто. А Сашко ветеран. Сашко ветеран, он афганец. Афганська він. Да, афганский, а потом уже АТО, да. А потім уже ці. Да, а потом, знаете, сколько годов ты провел в госпитале? 4 года. 4 года в госпитале. На Черниговщине проживает наша диаспора, каля 25 тысяч. То есть это детские речи, это жаночие. Это все будет передано звичайным людям, которые потерпели от российской агрессии. Это великий дякуй, кстати, нашим белорусам з Вільні. То есть это допомога, это белорусы и литовцы. То есть дякуй литовцам и белорусам. То есть мы разом, литовцы, белорусы, украинцы, знову працуем на перемогу. Самое главное нечто делать. Коли у людей есть желание нечто делать, як это сделать, это уже вельми просто. Так вот выглядает життя волонтеров. Но это само, спочатку мы отправляем в Чернигов, а потом по всей Черниговской области. То есть там же есть вёски, где размовляют на по-белорусски. После Чернобыля все, что заселили. И, на жаль, в 22-м году спочатку с Беларуси по ним отработали грады, Іскандери. И зараз летит. И, на жаль, никто не вспоминает про десятки тысяч представников белорусской диаспоры, которые стали жертвами российской агрессии. Вот это вот мы робим, да, за властные кошты. Знаете, есть такое понятие, да, дело утопающих, дело рук самих утопающих. То есть мы это робим, да, для того, чтобы тут в Украине заявилась спецовка для белорусов. То есть чтобы тут в дальнейшем, то спиниться война, обов'язково будет перемога, да, то есть, по-перше, розповісти Україні про нашу сумісну історію. По-другое, для того, каб все ж таки белорусы, наша основная задача зробити так, каб белорусы в Украине, яны не стыдилися і не боялися розповідати, що вони белоруси, що вони мають білоруське походження. Ми робимо все, каб люди ганарилися, то, що вони білоруси. Ну, тобто ми зробимо все, щоб білорусам було тут комфортно, принаймні те, що в наших можливостях. Я, як звичайний громадянин, буду старатися все, щоб білорусу було добре. То есть вот тому мы зрабілі гэты музей. Для гэтага мы зрабілі гэтую выставку, да, каб увекавечыць памяць, каб большасць людзей даведалася. Першую чаргу, каб даведались беларусы, і каб яны ганарыліся сучаснымі нацыянальнымі героямі. То есть вот што патрэбна рабіць, каб моладзь, беларуская моладзь ведала, на каго патрэбна раўняцца, хто для іх должен быць прыкладам. То есть тады только у нас з'явится пассіянарый, тады будучыня Беларуси, она будет предсказальная. То есть мы будем вольны и незалежны. И никто не боится, и никто не дрожит. Идем воля насустрач шляхами святыми. Коли назначено жить нам, так давайте же жить. А коли прыдется, дык за счастье родимое. Когда ты робіш гэта не за грошы, а у тебя стаіць мэта дапамагчы, ведаеш, якая у тебя, скажем так, мотивация и что ты очікуешь. Это то, что калі ты з раніцы проснулся и за целый день тебе никто не потелефонаваў и никому не патрэбна дапамога, да? То есть гэта уже, наверное, вынік твоей працы.